Прывітанне, сябры! З вами, як заўжды, Ягор. І сёння я прыгатую для вас цудовую страву, якая сваімі каранямі ўходзіць глыбока-глыбока ў мінулае. Гэта беларускі жур. Ці яго польскі аналаг журак. Рэцэпт гэтай цудовай стравы мне перадаў адзін стары паляк з кузніцы, якому паўгародні саляру злівае. Не, канешне ж, я жартую. Справа ў тым, што сёння я буду ўпершыню гатаваць гэты суп, а таксама ўпершыню яго каштаваць. Таму сённяшні выпуск атрымаецца такім эксклюзіўным і менавіта спецыяльна для вас, даражэнькія маі. У першую чаргу нам спатрэбіцца каўбаса. І можна ўзяць звычайную кракаўскую краме. Але ж кажуць, калі береш кракаўскую, атрымліваецца журак. А мы гатуем жур, таму я взял звычайную пальцем пханую каўбасу. Дасылаем ее ў рондаль і будзем, хвілінак 10 яе варыць, а бульён будзем выкарыстоўваць у якасці асновы нашага супа. Жур гэта незвычайны суп, у яго ёсць адна фішка, якая значна адрознівае яго ад усіх астатніх супоў. І гэта аўсяная закваска. І аб ёй трэба паклапаціцца загадзя. Менавіта гэтую закваску я гатаваў 3 дні таму. І прыгатаваць гэтую закваску на самой справе не складана. Для гэтага я ўзяў звычайную аўсяную кашу, плюшчаны авёс, яе яшчэ клічуць геркулес. Перамалоў яе ў кафемолкі і заліў гарачай вадой, толькі не кіпнем, а вось такую 60-65 градусаў. На такую шклянку геркулесу 1 літр вады. Заліў і паставіў у цёплае месца. Нам патрэбна, каб яна сквасілася. То бок крахмал, які выдзяляецца з авёсу, пачаў рэагаваць з дражджамі, якія пападаюць сюды звонку, і за 3 дні яна троху падкісае, і гэта тое, што нам патрабуецца. Але зараз нам яна не патрабуецца, мы адставім яе ў бок і займемся прыгатаваннем астатніх інгрэдыентаў. Для гэтага ставім патэльню на агонь, пачынаем яе разаграваць. А пока разогревается пательня, я нашаткую цибулю. Додаем алею, можна трохи болей, і досилаємо туди цибулю. Хай вона смажиться, розігрівається, а поки цибуля смажиться, я порежу моркву. Ведаєте, я не люблю, коли у супах морква натаркована на тарку, тому мені зручніше і смачніше, коли вона дробними кубиками. Зараз покажу, як це я роблю. Нарізаємо тонкими полосками, як мага тончей. З морквой, конечно, тяжковато так обходиться. Но я думаю, коли потренироваться троху, то атрымаецца і у вас, і у мяне. Бо я, ведаеце, люблю, коли морква пошаткована, але ж вельмі не люблю яе шатковать. Так, вось бачите, вось такие тоненькие полосочки нарезаем. Разрежем яшчэ напалам, каб лягчэй было. І вось берем одну стопочку и вот так вот тоненько нарезаем. И вот уже гэтую соломку нарезаем мелкими кубиками. Ведаеце, ёсць одна гісторыя пра жур, і яна мне надта падабаецца. Канешне, за праўду яе браць не стоіць, гэта крыху вымысел, такая казка. Але ж яна вельмі цікавая. І гучыць яна прыкладна так. У адным месцы была карчма, у якой работал надта жадны карчмар. Аднойчы да яго прыйшоў кліент, які предложыў яму спор. І спор заключаўся вось у чым. Карчмару трэба было прыгатаваць самае дрэннае блюда, якое ён толькі можа. Ось
Не забывайте, что у нас смажится лук. Его трошки помешаем. Так вось, карчмару трэба было прыгатаваць страву, самую горшую, якую ён только можа прыгатаваць, каб кліент не змог не з'есці ні лыжкі. Ці калі з'еў там одну, дзве і больш не змог, бо гэта было бы надта пагана. І ў выпадку, калі карчмар выйграваў гэты спор, ён бы атрымліваў цэлы мех золата. А ў выпадку, калі прайграе, вся карчма адхадзіла бы да гэтага кліенту. Ну, а паколькі карчмар быў надта жадны, ён пагадзіўся на гэты спор. Каб прыгатаваць гэты суп, гэтую страву, самую дрэнную, ён пайшоў к сабе на склад і выбраў самыя дрэнныя інгрэдыенты, якія ў яго ёсць. Гэта былі нейкія старыя грыбы, падкішая агародніна, нават у яго была закваска, з якой ён рабіў авсяны хлеб. Ён і гэтую закваску дабавіў, все гэта перамяшаў. Там былі нейкія астаткі старай каўбасы смажанай, такой уже падсохшай. Ён все гэта смяшаў, зварыў такі суп. Даже гэта, на яго думку, гэта быў не суп, гэта было такое варыва. Ён гэта дело все зварыў і падаў на стол. І якое ж было здзіўленне карчмара і ўсіх, хто прысутнічаў пры гэтым споры, калі кліент з'еў усё, а яшчэ папрасіў дабаўкі. Ну, увогуле, гэты спор быў ушчэнт проста праіграны, карчмар застаўся ні з чым, але ж на свет радзіўся такі дзіўны суп, які зараз мы з вами гатуем і можам паспрабаваць. Гэты суп цяпер вядомы на весь свет. На самой справе гэта не толькі беларуская страва, не толькі польская страва, гэта увогуле давольна славянская страва, і яе гатуюць нават у Парыжы. Вось мы нашаткавалі моркву і дасылаем яе да нашай цыбулі. Яна ўжо стала крыху празрыстая, яшчэ не падзалацілася, таму зараз сюды дадаю моркву. Так, хай наша морква з цыбуляй прысмажваюцца, а ў нас ужо зварылася каўбаса. Зараз я яе выніму. Хай яна крыху прыстыне. Яе таксама трэба мелка нашаткаваць. Ну, як мелка, так, каб яна ў лыжку памяшчалася. Гэта ж усё ж такі суп. Таму зараз я яе вось так, такімі, ведаеце, кубікамі нашаткую. Што я ўвогуле хацеў бы сказаць пра гэты суп. Ведаеце, колькі ёсць на свеце беларусаў, столькі будзе рэцэптаў жура. Таксама і сколькі ёсць у свеце палякаў, столькі будзе і рэцэптаў журыка. Але ж адное для гэтага супа застаецца нязменным. Гэта закваска. І калі вось вакруг гэтай закваскі рабіць нейкія там інтэрпрэтацыі, ну, наконт, некаторыя вараць жур з бульбай, некаторыя без. Адныя кажуць, што гэта правільна, другія, што другое правільна. Я не прэтэндую на першае месца сярод усіх жураў у свеце, але ж вось, ну, на маю думку, ён павінен гатавацца так. Закваска ёсць, а все астатняе дадаем, скажем так, на смак. Так, адпраўляем яе ўсю у патэльню, дадаем агню. Так, ну а пакуль у мяне смажыцца каўбаса, не забудьте паставіць падабайку гэтаму відэа, а таксама падпісацца на канал. І памятайце, што ўсе грамоўкі з поўным рэцэптам і апісаннем гэтай стравы вы знойдзеце ў маім тэлеграм-канале. Спасылка ў апісанні. Далучайцеся. Сябры, запамятаў адну вельмі важную рэч. Нам патрэбен часнык. Яго трэба дадаць у закваску на пачатку гатоўкі. Але ж каб паскорыць працэс перадачы густу з часнаку нашай закваскі, я зараз яго выдаўлю праз часночны прэс. Так, ну вось мы яго раздавілі. Я яго дасылаю да нашай закваскі. На мою думку, гэта вельмі важліва, бо я увогуле люблю смак часнаку. Ну і я бачу, што
У нас уже все присмажилось. Так, снимаем эту пательню с огню и досылаем на огонь наш рондель с бульоном, у яким смажились наши колбасы. Зараз яно почне кипеть, и мы отправим туда все то, что присмажили на пательне. Досылаем все у кипящий бульон. І ось хай воно трохи знову закипить. Ось наш суп уже амаль што готовы. Цяпер засталося ператварыць яго у жур. Для гэтага бярем нашу закваску і так трохи яе перамешаць, каб падняць все со дна, муть всю. І дасылаем яе ў наш суп, але ж працежваем яе праз сіта, бо нам не патрэбен жмых, нам патрэбен толькі вось гэты сок. Ну вось глядзіце, жур не полностью на закваске, а ну не больш чым 1 до 1. А ў некаторых крыніцах увогуле кажуць, што закваскі трэба дадаваць ну 1/4. Ну, у меня где-то так и атрымалася. Может, 1/3, 1/4, здесь и так. Все, основное стекло. Жмых гэты убираем. Вот что я еще хотел сказать. Что дотычыцца жмыха. Вось тое, что мы отжали з нашей закваски. Я докладно не ведаю рецепта, але ведаю, што ён ёсць. З гэтага жмыха можна таксама штосьці зрабіць. Я пакуль яго адстаўлю і пашукаю, што з яго можна зрабіць і дзе яго выкарыстоўваць. А можа хтосьці з вас ведае, што можна зрабіць з гэтым жмыхам, то напішыце мне ў каментарах. Я абавязкова пачытаю, мне цікава, я можа нават і зраблю што-небудзь. А пакуль закіпае наш жур, самы час дадаць туды перац, бо гэты суп надта любіць, калі дадаюць перац. Вось яго трэба так багата. Тут у мяне духмяны перац і чорны бобінкамі. Адпраўляем яго прям туды, хай праварыцца, і зараз яшчэ дадаем соль. Бо ўжо у гэтага супу, у гэтага жура колькасць інгрэдыентаў не памяняецца, таму соль ужо самы час дадаць і паспрабаваць, ну, ці дастаткова яе ўвогуле. І застаўся буквально апошні штрых, гэта дадаць у яго 1-2 лыжкі смятаны. Менавіта на гэтым этапе, прям туды, не ў кожнаму талерку, як мы прывыклі там лыжку, а прямо туды дадаем. Ведаеце, калі дадаць смятану ў звычайны суп, калі ён варыцца, то яна расслаіцца на... ну, звернецца і расслаіцца. А вось такія супы густыя, як рассольнік, вось як жур, у якога ёсць такая густая составляючая з крахмалу. Там сметана добра распушчаецца, забельвае ўсё гэта дело і не расслаиваецца. Ну, вось наш жур ужо і гатовы. І як вы заўважылі, я прыгатаваў яго без бульбы. І на маю думку, гэта базавы рэцэпт гэтага супу, бо амаль што нідзе, дзе я чытаў рэцэпты, не дадавалі бульбу. Але ж быў бы я не беларусам, каб прыгатаваў гэтую страву зусім без бульбы. Таму вось глядзіце, што ў мяне атрымалася. Не здолею я, каб не запекчы бульбачку ў духоўцы, бо я лічу, што якраз да гэтага супа гэта будзе самае то. Ну што, самы час пачаставацца. Незвычайны смак. Я нават не чакаў, што так адбудзецца. Ведаеце, тут няма нічога акрамя закваскі, кіўбасы і там пару агароднін. Але ж мне вось якраз за
залік гэтай закваскі адчуваецца нейкі смак, ведаеце, хіба шампіньёнаў, такіх вось, ну, суп з грыбамі хіба, але іх тут няма. Ну, цікавы смак, мне падабаецца, я б такое, ведаеце, еў. Дзякуй, што парэкамендавалі мне прыгатаваць. А з бульбачкай? Ну, а з бульбачкай ўсё смачна. З вами быў Ягор і канал Патэльня. Подписывайтесь на мой канал, цісніце падабайкі. До сустрэч і смачна есці!